Добрый день. Гибель у войску солдата Александра Коржыча узрушила Беларусь. Чаму справа набыла такі гучны розгалас? Што зрабіла, а чаго не зрабіла ўлада? Якія грамадскія і палітычныя наступствы будзе мець гэтая трагедыя? Гэта мы абмяркоўваем у Празе з тэлеведучым каналу «Настоящее время» Тимуром Алеўскім, маім калегам Юрыем Дракахрустам, а ў Менску на відэасувязі Віталь Цыганкоў. Таксама ў сённяшняй праграме. Голас маці. Нам такая армия не нужна. Не нужна. Голас народу. Ці ведалі вы пра дзедаўшчыну да выпадку ў печах? Хто вінаваты ў гібелі салдата? А пытанне ў Менску. У нас издевались над людьми. А сейчас, наверное, еще и добавилось вымогательство. Наверное, так, я думаю. Бібліятэка свабоды. Кнігі, якія мы прапануем, напісаныя застаецца. Сумны, але шараговы выпадак самагубства. Такой была першая рэакцыя Міністэрства абароны Беларусі на гібель Александра Коржыча ў вайсковай частцы ў Печах. Але далей пачалося сапраўднае грамадскае цунамі. Бацькі, родныя загінулага салдата пачалі гаварыць, абвінавачваць, раскрываць утоенае, казаць пра парадкі і норавы ў вайсковай частцы. Вось што сказала свабодзе маці салдата Святлана Коржыч. Нам такая армия не нужна. Не нужна. Написала письмо в администрацию президента, прокуратуру, на горячую линию Министерства обороны. Ваш разговор записывается. Говорю, я хочу, чтобы мой разговор записывался. Занесите, покажите министру обороны, какие у них зверства творятся в этих печах. Никто не видит. Никто не видит и не принимает никакие меры. Пресс-секретарь Александра Григорьевича Лукашенко выразила соболезнования лично от президента и от своего имени и сказала, что все расследование ведется и будут приняты все самые строгие меры к виновникам этой страшной трагедии. А то отстранили командира части от работы. Как это отстранили его от работы? Не знаю, для чего собирать таких убийц, собирать в этой армии. Они же не могут не защитить ни наше государство, ни нас, ни нашего президента. Они никого не защитят. Я считаю, что такие парни, убийцы в погонах, они нас первыми же и расстреляют, так как в руках у них находится оружие. Лично мое такое мнение. Они нас не защитят, они первыми нас убьют. Это была маці салдата Святлана Коржыч. Моцны ціск грамадства змусіў улады змяніць стаўленне, і следчы камітэт фактычна ўжо прызнаў абгрунтаванасць падазрэнняў, што гэта было забойства. Была распачатая крымінальная справа, шэраг вайскоўцаў ужо адхілілі ад пасадаў, прыцягнулі да адказнасці. Спачуванні бацькам Коржыча выказалі кіраўнік краіны Александр Лукашенко, міністр абароны. Віталь Цыганкоў, у меня пытанне да вас. Як вы мяркуеце, чаму справа Коржыча спарадзіла такую моцную, прычым такую масавую грамадскую рэакцыю? Про гэта гавораць не толькі ў соцсетках, але ў транспарце, ў рабочых курылках. Гэта ж трагедыя такая, з'ява, якая адбывалася ўжо ў беларускім войску. Чым цяпер гэтая з'ява такая беспрэцэдэнтная? Я б сказал, некалькі прычынаў ёсць такія рацыянальныя, але ёсць і, можа быць, і містычныя. Рацыянальныя гэта, перш за ўсё, тое, што, на маю думку, зараз агульны сярэдні градус, тэмпература грамадскага настрою Беларусі трошки павышаная, на вышэй за звычайную. То, што называецца сярэдняя тэмпература па бальніцы сярод беларускага грамадства, яна даволі такая падвышаная, далёка не 36,6. І людзі рэагуюць на любую інфармацыйную нагоду больш рэзка, больш радыкальна, больш актыўна, чым раней, чым яшчэ год-два таму. Другая прычына – гэта, безумоўна, пэўная сувязь з ваеннай тэмай, якая яшчэ не астыла пасля вучэнняў Захад-2017. Тады, нагадаем, некалькі тыдняў гэтая тэма была ці не галоўнай тэма гэтых вучэнняў у грамадска-палітычным жыцці, прынамсі на незалежных сайтах, у незалежнай прэсе, і увага да воінскай тэмы яшчэ засталася, і вось здарэнне менавіта ў гэтай сферы, яно плавна перарасло в абмеркаванне гэтага здарэння. Потым, конечно, тое, што дзедаўшчына і падзеі войска – это тое, што хвалюе кожнага. Ёсць тэмы, якія хвалююць пэўную групу людзей, пэўны сацыяльны пласт, а тут
у большасці людзей ёсць дзеці, якія служылі альбо яшчэ пойдуць служыць у войска, і таму гэта тое, што кожны чалавек мог чым-небудзь падзяліцца, мог выказацца, мог мець сваё меркаванне, таму гэта хвалюе кожнага. Ну, а пэўная містыка ў тым, што мы ніколі не ведаем сапраўды, чаму нейкая тэма раптам загарыцца, якая, здавалася, бывала і раней, а тут, ведаеце, як арабскія рэвалюцыі некаторыя пачыналіся з таго, што з нейкага здарэння, якое бывала і раней, як вядома, там у Тунісе, здарэнне з прадаўцом вулічным, але менавіта ў гэты момант яно запаліла такія вялікія грамадскія ўзрушэння. Так што элемент вось такой невытлумачальнай містыкі для мяне трошкі ў гэтым і ёсць, чаму менавіта зараз. Зімор, Віталь кажа пра тэмпературу грамадскага настрою, што на вышэйшая за 36,6. Як бы вы ацэнілі, колькі градусаў яе? Ну, во-первых, хочется принести соболезнования родственникам Александра Коржича, для этого начать. Родственникам и близким. Это действительно страшная трагедия, но, видимо, не единственная в белорусской армии, как, в общем, в российской армии, и в любой другой. Просто кажется, что тот факт, что вот родственники смогли найти в себе силы об этом рассказать открыто, не часто это происходит, да, это людей очень близко трогает, это очень понятно, потому что дедовщина — это вещь достаточно распространенная, а люди, вот как Виталий сказал, с ними трудно не согласиться, у людей есть дети, и потом в Беларуси, как мне кажется, все-таки к детям, которые погибают в армии, относятся не совсем так же, как, я не знаю, даже, может быть, в России. Это только реакция батьков. А не только. Тут ведь, понимаете, какая история? Трудно построить не советскую армию в советской стране. Если вы строите Советский Союз, то у вас будет дедовщина, это просто понятно. Андрей Райков, министр обороны, которого сейчас все считают человеком, который должен уйти в отставку после этой трагедии, он ведь в армии белорусской, по крайней мере, из того, что я понимаю, пообщавшись с людьми, которые прошли армию, считается человеком более прогрессивным, скорее даже настроенным на реформы. И он приоткрыл отчасти завесу вот такой замкнутости этой армии. Он приоткрыл завесу, которая его в этом смысле политически погубила. Люди стали больше говорить об армии. Да, действительно, да, вот недавно прошли учения. Да, люди следят за тем, что происходит в армии. Наверное, они не готовы мириться с тем, что сейчас происходит. Но это как раз нормальная реакция. Вопрос, как она используется. Ведь, понимаете, как важно, как реагирует государство на трагедию. Если государство реагирует на трагедию адекватно, оно проводит официальное расследование, оно делает выводы, и оно обещает... И питание, как хутко реагирует. Да, и оно обещает реформы, это нормальная реакция государства. Юра, ось Тимур кажа про войска, про фактично советское войска, якое в Беларусі, з советскими традиціями. Ну і, напевно, у відповідності з советскими традиціями, ось якраз після гэтага випадку була обнародована статистика злочинства і випадків самогубства у войску. От як би ви до гэтай статистики поставились, як до любой советской статистики з недовером, і про що яна говорить? Ну, я, по-перше, хотел бы крыху запярэчыць Тимуру, наконт сказаць, што дзяржава рэагуе. На пачатку, з выпадку з Коржычам, дзяржава рэагавала вельмі па-савецку. Самагубства, звычайны выпадак, не звяртайце ўвагу. І толькі калі пайшла хваля, толькі калі пайшлі гэты збор подпісаў, шум у сацыяльных сетках, да і як бы ў народзе, ў толшчы народу, а толькі тады пачалі. Да, высветлілася ўжо следчы камітэт, сказаў, што не, там вельмі падобна на забойства. Уже і Лукашенко выбачыўся, і міністр выбачыў, чаго ніколі не было. Што тычыцца статыстыкі, ну, она хутчэй пацвярджае то, пра што казаў Віталь, што гэта ў пэўным сэнсе містыка, ў пэўным сэнсе загадка. Вот глядзіце, што сказала Міністэрства абароны, калі ўжо агучыла. 70 крымінальных справаў па дзедаўшчыне, па нестатутных стасунках за 4 гады. І дзесьці па 4 выпадкі смерцяў, самагубства, забойствы ў год. І таксама яны абнародавалі дадзеныя, ну, тут ужо не праверыш, на пачатку 90-х гадоў. Па 100 смерцяў у год у войску и по 40 самозабойствов. То есть это на порядок вышэй. Причем я, до речі, у коллег своих высветлил, а вот тады, коли в Беларуси был нормальный парламент, коли можно было робить какие-то парламентские запыты, доследования, было? Не было. А чему? А тому, что давайте пригадаем, $50 средний заробок. 50
5% инфляция у месяц, выведенные войски ГСВГ у Беларусь часткой, якія, ну, може не посяред поля, але не надто комфортно. Плюс як бы шок у вельмі шмат офицеров, так сказать, то, что называют синдром короля Лира. До речі, статистика показывает вот початок 90-х годов и в России, и в Беларуси пик, ледь не за 100 годов, пик самозабойств и забойств. И на этом фоне, ну, людям, вот як кажут, не до грибов. То есть, ну, вот, як бы вот эта тема смерти у войску, яна як бы не была в центре уваги. Вот в центре уваги были инфляция, заробки, а зараз, ну, вот як не парадоксально, белорусское громадство крышечку разбогатело, и на фоне этого адносного, зразумела адносного багацця, ну, яно стало звертать увагу на тое, на что ранее не звертало увагу. Нават, хотя у цяперашняй ситуации, я назвал лічбы, як бы... А вот этой лічбы, як яны з Украінай, напрыклад, калі параўнаць? Ой, ну, з Украінай складана параўноўваць, тому что в Украине ідзе война. Але лічбы в Украине вельмі кепскія. Вот украинские журналисты атрымалі ад Министерства обороны дадзеныя по стратах у зоне АТО за минулый год. И там не боевые страты больше, чем боевые. 256 человек. Из них 60 человек за год, 60 человек самозабойства только в зоне АТО. И 30 забойств. Это не в бою забойства. Это один украинец забил другого, один украинский солдат забил другого украинского солдата. Так что в этом сенсе, ну, можно сказать, война все спиша, можно сказать, что не спиша. Вы понимаете, там немножко можно себе представить про ситуацию, в которой находятся люди, которые в какой-то момент начинают творить самосуд или совершать преступления, они находятся в окопах. Это не то же самое, что находиться в казармах. Конечно, да, поэтому... Олег меня спутала, я потери в зоне АТО и даже не боевые потери, у них есть свои психологические, очень сложные проблемы, ну, в том числе... Украинцы как раз говорят про то, что дзедаўшчына зменшилася в период войсковых дзеянняў, менавіта у той форме, у якой яна вось у белорусским и российским войску існуе. Просто в украинской армии, которая находится на передовой, служат среди очень молодых людей, еще и люди, которым больше 40 лет. Поэтому у них немножко другие отношения между собой выстраиваются, а это просто отцы тех же людей, с которыми, по возрасту, да, с которыми они рядом держат оружие. Поэтому это вообще невозможно сравнивать со страной, которая не воюет. Да, но то, что вот, да, но я совершенно согласен с ощущением, что да, жизнь человека, жизнь солдата и жизнь ребенка в Беларуси стала стоить дороже. И это очень здорово. В этом смысле это здорово. И по поводу реакции, да, вроде как все сказали. Но вот обратили внимание, что на недавнем 13 октября было совещание у Лукашенко, да, где он сообщил о том, что отставлено, по крайней мере, отстранено от работы руководства оперативно-аналитического центра. И не было министра обороны там. Многие это восприняли как сигнал к его отставке. Про адстаўку мы пазней пагаворым. Давайте зараз на вуліцы Менску перанясемся. Ці ведалі вы пра дзедаўшчыну да выпадку ў Печах? Запыталіся наши журналисты на вуліцах гораду. Как сейчас в Печах, нигде такого нету. Сколько я читал, кто там только не служил в этих Печах, почему-то все это самое, кого-то там унижали, кого-то там били, кого-то там что-то делали. А как в другую часть переводили, там как рай оказывался. Да, служил, и как бы могу сказать так, что все зависит от человека. Если человек знает, как воспитывать молодежь и знает, как правильно надавить на него, а потом похвалить, то это может быть хорошим результатом. А если человек делает это из внутренних каких-то побуждений, сделать плохо кому-то, то это да, это будет плохо. У меня брат служил в Печах, между прочим, да, и рассказывал, есть, 100% есть. Что он рассказывал? Короче. Ну, он рассказывал всякие истории про то, как они там друг друга посвящают в какие-то непонятные там слои, там у них какие-то есть, что-то в этом роде. Я вельми переживаю на конкретно. І, ну, як і чоловік, якому так само, ну, якби погрожає армія, так само переживаю, що, не дай Боже, со мною би здарилося, чи з неким моїм близьким. Це, ну, звісно, не приймально у нашій країні. Ну, ввогуле для будь-якої країни. Я не лічу, що це кепсько служити армії, ну, якби, і лічу, що, ну, якби, це обов'язок любого громадянина, але, звісно, у тих умовах, які є, можливо, це небезпечно. Ну, мне рассказали родители.
А як яны вам рассказывали? Яны служили, у них была дедовщина? Отец служил, дедушка служил, брат отца служил тоже, дядя служил. А что менавіта яны рассказывали? Няўжо это так? Ну, они не хотят, чтобы я в армию шел. Поэтому говорят, чтобы я учился дальше. Я давно служил, но она уже была при мне. А что поменялось? В принципе, идеология не менялась с тех пор, как я служил. И, соответственно, и дедовщина должна была присутствовать, мне кажется. У нас издевались над людьми, а сейчас, наверное, еще и добавилось вымогательство. Наверное, так, я думаю. А і у меня пытанне у Менск. Віталій, вось цяпер у сацыяльных сетках многія беларусы дзеляцца сваім сумным досведам вайсковай службы. Ну, нагадваюць, гавораць пра тое, пра што не гаварылі проста. І гэта нагадвае нядаўнюю кампанію, я не баюся сказаць, калі жанчыны распавядалі пра гвалт над імі. Вы самі служылі ў войску, на яшчэ савецкім войску. Як вы пісалі ў Фейсбуку, ну, вот такой дзедаўшчыны, як у выпадку с Александром Коржычем, не было. Вот наколькі гвалт, здзекі уласцівыя беларускаму войску цяпер і раней? Ну, все-таки мы сапраўды павінны меркаваць з нейкіх сведчанняў людзей, якія даволі шчыра это апісваюць в сацыяльных сетках, у сродках масавай інфармацыі. І все-таки, ну, напэўна, агульная выснова, якую мы можам зрабіць, гэта тое, што адбываецца ў печах і адбывалася, і то, што мы апісваем, гэта не тыповы выпадак. Гэта все-таки не правіла для беларускага цяперашняга войска. Я думаю, што некая такая, ну, як бы сказал, структурная дзедаўшчына, ну, калі нехта больш служыў, ён трошки больш правоў мае, а нехта, хто менш, ён больш павінен рабіць літаральна нейкіх гаспадарчых работ. Яна існуе, напэўна, в сучаснай арміі паўсюль, але вот ты жахі, ты, ну, літаральна абуральны, што было, што мы апісваем в печах, гэта все-таки, ну, по агульному меркаванню і меркаванню людзей, якія апісваюць свой армейскі досвед, гэта то, што дастаткова нетыпова, і то, што все-таки пэўным сэнсе з'яўляецца выключэннем. Нельга сказаць, што гэта правіла для сучаснага беларускага войска. Калі казаць, вот, ну, вы згадалі мой опыт, да, я служыў в савецкім войске і напісаў нейкі выпадак, што в роце аховы, калі ты са зброяй, то мне здавалася заўсёды, калі в тых частках, дзе ёсць зброя, што гэта пэўная заслона нейкім жахам дзедаўшчыны, паколькі, ну, людзі проста будуць апасацца, што калі каго-нибудь даведуць, то гэты чалавек можа іх застрэліць. Але в адрозненне ад таго, што людзі думаюць пра войска, в сучасным беларускім войске не так і шмат таких подразделений, участок, где ты весь час находишься при зброе. Я как раз таким служил в роте аховы. Может быть, и тому у нас не было такой моцной дзедаўшчыны, паколькі, ну, все мы каждый день трымалі у руках аўтамат заражаны, и гэта все-таки адбівалася на адносінах паміж салдатамі самых розных тэрмінаў службы. Але вось калі людзі апісваюць свае, ну, нейкія прыватныя гісторыі, я вот пра што падумал. Тое, што нехта змог себе адстаяць, тое, што нехта змог там, ну, нават праз бойкі паставіць себе, ці там праз сваю нейкую псіхалагічную моц, то это ж вот неправільна, в прынцыпе. Чалавек не кожны можа быць фізічна і псіхалагічна моцным, каб адстойваць себе ў такіх сітуацыях. Павінна быць такая сістэма, в тым ліку і войску, дзе чалавек не павінен себе абараняць ад нападаў. Для гэтага ёсць статут, для гэтага ёсць закон. Мы, калі ідзем па вуліцы, мы, в прынцыпе, спадзяемся, што мы спакойна ідзем, што на нас ніхто не нападзе, і мы не павінны адстрэльвацца, ходзячы па вуліцах менскіх гарадоў. І такое ёсць. Так і в арміі. Чалавек, конечно, ёсць нейкая, ну, асаблівасць псіхалагічная, асаблівасць сілы волі там, але нават чалавек, ну, самы слабы, самы слабавольны і псіхалагічна не вельмі можа быць моцны, павінен адчуваць себе бяспечна ў войску. І тое, што зараз вскрылася, тое, што адбываецца в печах, это паказвае, што гэтага няма ў многіх частках беларускага войску. Ну, Віталій слушна кажа пра тое, што мусіць быць салдат абаронены, але і мусіць быць механізмы, калі гэта здарылася, каб вінаватых пакаралі. Я вось памятаю, чытала шмат разоў пра розныя выпадкі дзедаўшчыны ў расійскім войску, і былі выпадкі, калі бацькі звярталіся ў Еўрапейскі суд па правах чалавека, і былі прызначаныя кампенсацыі. Ну, і гісторыі, якія адбываліся ў расійскім войску, яны па дэталях, яны больш жахлівыя, чым тое, што цяпер у Беларусі адбываецца. Тимур, вот я хотела запытацца вас, все ж больш жахлівыя выпадкі бывалі ў расійскім войску, і вядома пра гэта шырока. А вось такая бурная реакция, як цяпер у Беларусі, ці калі-небудзь была? В России была один раз лишь такая бурная реакция. Вот действительно, когда погиб солдат, и это
не просто всеми обсуждалось, но еще было подхвачено всеми СМИ и привело прямо к структурным изменениям в стране. В том числе и на высшем политическом уровне. Это, конечно, дело Андрея Сычева, дело солдата, который погиб в результате дедовщины еще, я боюсь сейчас ошибиться, в 2007 году, мне кажется, это было, но это было точно до выборов Медведева. И это важно, потому что тогда был министром обороны Сергей Иванов, будущий глава администрации президента, а в то время человек, которого предполагали возможным преемником Владимира Путина. И более того, Сергей Иванов был человеком, который пришел в армию делать реформы. У нас в России реформа ассоциируется в первую очередь с Сердюковым, уже потом с Анатолием Сердюковым, но он их начал на самом деле, он их провел практически до конца, но начинал их еще Иванов. И эта история погубила его карьеру. Он в результате потерял должность министра обороны и не стал преемником президента Путина, а вообще Россия могла бы развиваться по-другому. Он значительно сильнее, конечно, его нельзя сравнивать, там потом было бы с Медведевым, и не факт, что им бы потом пришлось поменяться назад. Это специфическая история. То есть, но она действительно тогда привела к структурным реформам. Просто нельзя поменять в армии, вот как говорит Виталий, каждый офицер может, конечно, но надеяться на то, что каждый офицер захочет, нельзя. Это можно сделать только структурно. Другой вопрос, что, мне кажется, сейчас можно сделать. Ведь мы же вообще переживаем в мире такую ситуацию, мы, наверное, заметили это все, что перестало быть стыдно вставать на место жертвы и понимать, что они чувствуют. Да? Люди, которые допустили убийство солдата в Беларуси, более того, даже родители тех людей, которые его убили, или причастны к его убийству, они тоже будут известны. Это конкретные семьи. Беларусь небольшая страна, не Россия. Это не надо ехать во Владивосток из Москвы, еще и набирая деньги полгода на то, чтобы забрать тело своего сына там, или узнать, что с ним случилось в части. Это происходит прямо здесь и сейчас. Понимаете, какая штука? Государство забрало человека в армию, должно за ним следить, должно было вернуть его живым и не вернуло его живым. На самом деле эта история очень рифмуется с теми людьми, которых избил ОМОН на улице в Беларуси. Только там государство не должно было защищать людей, а должно было побить, а здесь должно было защитить. Почему это важно? Потому что если мы с вами, журналисты Беларуси, все в том числе, обратятся к родственникам злочинцев и спросят их, как вы переживаете, что вы думаете о том, что сделали ваши родственники, то следующим шагом просто естественно будет вопрос к тем ОМОНовцам, которые бьют на улицах людей. Как вы относитесь к тому, вы мама его, вы его дяди, тети, к тому, что они кого-то ударили? Это меняет страну. Но это можно делать так. Мне кажется, вот это просто нужно делать так. С этими людьми надо разговаривать. Абсолютно точно можно разговаривать, потому что, есть такая мысль, что вот есть государственная машина, есть люди. Нет, уже вот эта история показывает, что люди хотят задавать государственной машине вопросы не на уровне министра обороны, который на самом деле ничего не может сделать с этой частью, а просто спрашивать непосредственно у людей, которые за этого солдата отвечали. И отвечают прямо сейчас за других солдат. Это теперь адбываецца, але давайте крыху зменім тэму на канспіралагічную. Цяпер многія аналітыкі, журналісты гавораць пра тое, што насамрэч это магчыма выгадна Расіі, бо Раўкоў, міністр, які дбае пра беларускае войска, які спрабуе яго рэфармаваць. Цяпер гэта 10 000 подпісаў, это патрабаванне адстаўкі. Юра, як вы гэтую версію ацэньваеце? Наколькі яна мае права? Я бы, может, не перабольшваў так уже там великие здзяйсненні спадара Раўкова, і не таму, што ён кепскі там чалавек, кепскі спецыяліст, а просто не трэба забываць, што ў сістэмах кшталту беларускай, як сказаў Александр Лукашенко, сам палітык адзін. И в певном сенсе чиновник так само один, это ён. И в этом сенсе никакой особой там знешней политики, там Макея, ці военной политики Раўкова не існуе. В принципе, паўсюль есть политика Лукашенки. Хотя, зразумела, як кажут англичане, дьявол ховается у деталях. Я особисто не думаю, что это была некая, умовно кажучи, спецоперация кагосьці. Ці некой іншай силовой структуры белорусской, ці некой российской, так сказать, российских коллег. С причины, складанности технологий. Так, умовно кажучи, организовать дзесьці гибель солдата, зразумела, можно. Але гарантаваць, что яго бацькі будуць падымаць шум, это складаней значна организовать. А самое главное, кто ведае, якая будет реакция. Вот Тимур распавёў, была история с Сычевым. Яна дала свечку, яна дала вулкан.
Ну, ее раздували, надо Десятки таких историй ничего не Абсолютно, давали. да. Ничего Это не... зависит, Так что в конечно, этом от фокуса. сенсе вот тут як бы так вот, ведаете, ну, спровоковать организацию, я не думаю. Іншая справа, что гэтая ситуация, гэтая история может оказаться выгодной России. Да. Вот давайте мы про гэта літаральна праз 2 хвілінкі пагаворым, а зараз ізноў на вуліцы Менску. Хто вінаваты ў гібелі салдата ў Печах? Яшчэ одно пытанне. Будем разлічваць, што нейкія высновы Міністэрства абароны зробяць з гэтай сітуацыі. Ну і, безумоўна, вінаваты павінны адказаць за яго смерць. Відавочна, гэта не было самагубства. Вінавата сістэма, камандзіры гэтай вайсковай часткі, відаць, якія не кантралявалі міжустаўныя, пазаўстаўныя зносіны паміж вайскоўцамі. Лічу, што менавіта яны павінны адказваць. А таксама, калі будуць знойдзены непасрэдныя удзельнікі гэтага злачынства, то і яны. Я не думаю, что расследование, которое сейчас началось, изменит что-нибудь. Не верите в расследование? Нет. Некоторые люди могут быть наказаны, но чтобы изменить ситуацию в корне, нужно менять что-то более серьезное. Ну, я думаю, что воинская дисциплина там отсутствовала. И поэтому командиры, в принципе, должны тоже нести ответственность. Но с точки зрения того, когда такую власть дают парням по 19-20 лет, естественно, они с ней нормально справиться не смогут. И в теории все это зависит от того, что это некий порочный круг. Что с ними так поступали, они поступают также с молодыми, даже с точки зрения того, что вымещение злости, либо каким-то образом отомстить, что сделали с ними там на первых годах службы. Достаточно большой резонанс получило это происшествие. И я думаю, что просто так это не решат. Не затемнят, как обычно это делается, а как-то так подойдут более-менее объективно. Магчыма, его забили, поэтому, а это вообще уже как бы такое для Беларуси здарэнне сур'ёзнае. Таму трэба разбирацца і пад наглядам грамадскасці, так сказать, в першую чаргу. Тимур, но калі Москва сапраўды, як кажа Юра, ну яна не арганізоўвала гібель салдата, вот эту рэакцыю она не могла организовать. Але скарыстацца гэтым яна можа? Может воспользоваться, конечно, этим, но понимаете, какая история? Вот тут очень важно для себя просто четко понять, что даже если Москва дождалась, когда погибнет солдат, и каким-то образом, как сейчас принято говорить, с выборами президента Трампа повлияла на общественное мнение, я не знаю, вбросила эту информацию в социальные сети. Пусть даже так. Мы не можем пренебречь теми тысячами белорусов, которые об этом искренне пишут и возмущаются. Это же не рука Москвы, они же не по заданию Кремля это делают. То есть на самом деле то, что люди сейчас так на это реагируют, это благо для страны. И кто бы ни стоял за этим нужно воспользоваться. Я совершенно согласен, что, конечно, если захочет Лукашенко, он отставит этого министра. Если не захочет, не отставит. А захочет отставит, подставит такого же или любого другого. Потому что предполагает, что вот именно этот человек, да, этот министр обороны, завтра должен был стать новым Лукашенко, но проклятое КГБ по заказу ФСБ срубило его карьеру для того, чтобы поставить своего человека, но почему-то трудно. А вот то, что люди пришли, то, что люди перестали быть безразличны к тому, что происходит в армии, очень важно. И это честь им и хвала. Кто бы за этим не стоял. Главное, что им не все равно. Виталий, как вы мяркуеце, ну вот калі гэтая хваля такого грамадскага абурэння будзе пагашана просто некалькімі ахвярамі, а не змены всёй сістэмы, ці пагасіцца гэтае абурэнне? Ну, я думаю, тым больш будуць радыкальныя гэтыя крокі ўлады, а яна, як мы уже казалі, ну, паводзіць себе дастаткова неардынарна, то есть прабачэнне на ўзроўні і кіраўніка дзяржавы, і міністра. Гэта першы раз такое, паказвае, што ўлада вельмі всур'ёз успрыняла эту тэму і гатовая на дастаткова радыкальныя крокі, каб паказаць, што яна нешта робіць. Я все-таки дапущу яшчэ рэпліку пра наша папярэдняе абмеркаванне пра Расію. Я думаю, што это ввогуле стала таким уже нейкім, ну, я б сказал, кепскім тоном. Заўсёды прыцягваць гэтую несчастную Россию. Вот не выходзьце на мітынг, бо это может быть выгодно России. Не протестуйте супраць дэкрэта аб тунеядцах, это может быть выгодно России.
ввогуле не кранайце нашу ўладу, а то раптам яе хто-небудзь мы скінем, то замест яе прыйдзе яшчэ горшая, якая выгадная Расія. Гэта ўжо, ну, як бы трэба з пэўнай нават іроніі на гэта рэагаваць часам, паколькі, ну, відавочна, што часам сапраўды это ўладзе выгадны такі тэзіс, паколькі ён проста любого чалавека, які абураецца сённяшнім станам рэчаў, ну, робіць нейкім такім раней агентам Захаду, цяпер агентам Расіі. Это цяпер больш модна. Ну, а кажучы пра рэакцыю, канешне, мне здаецца, што ўлада сапраўды, ну, па прычыне ці сваёй сапраўды адэкватнасці, ці, можа, нейкіх аналітычных запісак, якія падрыхтаваны ёй, ну, рэагуе дастаткова, ну, скажем, на гэты момант апошнія 3-5 дзён адэкватна на шырыню гэтай тэмы. І я думаю, што гэта не проста будзе змены ў нейкай адной частцы. Мне здаецца, гэта будзе больш шырока. Во всякім разе запал такі ёсць, як это чым скончыцца, мы не ведаем, але вот гэта паказвае ў тым ліку і моц той же самай грамадскай думкі. Калі мы часам думаем, што на нас ніхто не звяртае ўвагу, звяртаюць. Дзякуй, Віталь. І вельмі важна, Юра, апошняе пытанне вам. Ці можа лёс аднаго чалавека, трагедыя аднаго чалавека, трагедыя адной сям'і змяніць кардынальна сітуацыю ў грамадстве? Ну, безумоўна, можа. Безумоўна, можа. Ёсць і гістарычны досвед, шырокі досвед, скажем. Можна прыгадаць справу Дрейфуса ў Францыі, якая страсла ўсю краіну ў канцы 19 стагоддзя. У савецкія часы, дарэчы, таксама ў гады перабудовы вот была такая справа салдата Артураса Сакалаўскаса, які таксама быў ахвярай гвалту, які перастраляў цэлы караул, і таксама весь Савецкі Саюз, так сказать, страсануўся і ўбачыў, што такое дзедаўшчына. Сказаць, што это заўсёды павінна прыводзіць да каких-то істотных зменаў, полных зменаў, але гэта меняет громадство. Юр, но при этом мне кажется, это очень важно понимать, что нельзя сделать реформу в армии, не поменяв политическую систему, потому что армия становится сильней, и у нее должны быть противовесы, а противовесов в системе нет. В России удалось сделать реформу армии только потому, что там много центров влияния. Они все силовики, но их много. И Путин постоянно разводит эти центры влияния. Лукашенко нечего разводить. А реформу делать придется. И на самом деле, если реформа армии вот после этого начинается, потому что она неизбежна, вот люди просто требуют этого, то это, конечно, приведет к какому-то изменению политической системы. Или люди будут погибать, социальные сети будут писать, давление на власть будет возрастать. Ну, это просто неизбежно. Это шлях, який має пройти белорусское громадство. Свобода працуе ў інтэрнэце, робіць тэлеперадачы, праводзіць конкурсы, здымае відэо і, канешне, выдае кнігі. Нельга быць беларусам, жыць у Празе і не выдаваць кнігі. Так мы фармулюем спадчыну Францыска Скарыны праз 500 гадоў пасля яго подзвігу. Напісанае застанецца. Бібліятэка свабоды працягвае расці, і сёння кніга «Слоўнік свабоды». Пасовішча, армія, сеціва, журналіст. У Беларусі ўлады і журналісты як казачныя ліса і журавелі. Што добра аднаму, не пасуе другому. Журналістыкі не бывае без свабоды. У 20 стагоддзе свабода немагчымая без журналістаў. Эта книга — это все 20 стагоддзе, сконцентрованное под одной вокладкой. Идея вельми простая. Взять слова, якія вы запомнили з этого стагоддзя, и паспрабаваць патлумачыць іх значэнне людзям, якія, магчыма, з імі не сутыкаліся. Амністыя, праўда, трактара, будаўнік, крыжаванка. Упершыню яно з'явілася ў Беластоцкай ніве пад датай 8 студзеня 1989 году. У тым нумары беластоцкі беларускі тыднёвік на апошняй старонцы змясціў гульню задачу з назвай «Крыжаванка». Дата не помніцца, бо аўтарамі той гульні задачы, так і ейнага назову быў я сам. Калі гэта кніга толькі выйшла, яна адразу стала падручнікам. Яе выкарыстоўвалі ва ўніверсітэтах, на лекцыях не толькі па мовазнаўству, на філалагічных факультэтах, але і на лекцыях па гісторыі. ЦК, піва, ровар, кава. Кава – слово вельмі беларускае. Гэта добра ведаюць тыя, каму даводзілася замаўляць гэты напой у якім-небудзь менскім гастраноме. Гэтае слова як лакмусавая паперка. Паводле яго цябе ідэнтыфікуюць у чарзе як беларус.
Бацька мой быў добра знаёмы з Гагарыным і неяк прывёз з Масквы цюбік касмічнай ежы, які на выгляд быў зусім як ненавісная тады зубная паста. Смак таго парэчкавага джэму застаўся ў памяці з дзяцінства. Тут цікава то, што пад адной вокладкай сабраныя самыя розныя ілюзіі. Маю на ўвазе з рознымі светапоглядамі, з рознымі ацэнкамі. Ведаю, што некаторыя паміж сабой вельмі моцна спрачаюцца, але вось парадокс, што сабраныя разам пад адной якраз такі вокладкай, яны даюць такую даволі арганічную карціну свету вачамі беларуса. Это, магчыма, самая запатрабаваная кніга свабоды. У слоўніку свабоды есть такое слово, як лёс. Пасля гібелі Александра Коржыча Беларусь, напэўна, становіцца іншай. Можна спадзявацца, што цяперашняя рэакцыя людзей все ж паступова прывядзе да змяншэння ўзроўню гвалту ў беларускім грамадстве. І з'явы, якія доўгія гады замоўчвалі і цярпелі, стануць нецярпімымі і недапушчальнымі. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Цімурам Алеўскім, Юрыем Дракахрустам, Віталём Цыганковым думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.